17 лютага адбылося адкрытае паседжанне выбарчай камісіі каардынацыйнай рады. Старшынёй аднагалосна абраная журналістка-расследавальніца Алена Прыходзька. Галасаванне УКР запланавана на 11-17 мая 2026 года. Працэс будзе доўжыцца 7 дзён і пройдзе праз лічбавую платформу. Зацверджаны рэгламент, мемарандум аб узаемадзеянні і асноўныя палажэнні. Фармальна ўсё выглядае арганізавана, прыстойна. Але ёсць кантэкст. Нагадаю, што Алена Прыходзька у 2024 годзе на папярэдніх выбарах у Каардынацыйную раду Беларусі ўжо была старшынёй выбарчай камісіі. І вось зноў. На пачатку 2025 года Алена Прыходзька даволі жорстка выказвалася пра Каардынацыйную раду Беларусі. Яны зрабілі каардынацыйную раду такой, якой яны ее хацелі бачыць. Зручнай, беззубай, абмежаванай па колькасці, па ўсім абмежаванай, але вельмі такой, прыкладной, кішэннай такой. Беззубая, кішэнная, абмежаваная. Тое, што з сябе зараз уяўляе каардынацыйная рада, пэўна, у гэтым і быў план. У кагосьці такі быў план. Расчараванне велічэзнае. Я думаю, не толькі ў мяне, і шмат у каго, хто спрычыніўся да гэтага, і шмат у каго, хто верыў у саму ідэю каардынацыйнай рады як такога шырокага, разнастайнага прадстаўнічага органа беларусаў. І вось гэты же чалавек узначальвае выбарчую камісію, і таму узнікае наступнае лагічнае пытанне. А што змянілася? Структура, механізмы ці стаўленне да гэтых механізмаў. Гэта спроба рэформы ўнутры ці прызнанне, што ранейшая ацэнка была эмацыйнай. І яшчэ адно. Быць кіраўніком выбарчай камісіі – гэта валантэрства ці гэта прафесійная, аплошваемая функцыя. І, канешне, цікава, якая мадэль адказнасці прадугледжана для чальцоў выбарчай камісіі. І яшчэ адзін важны эпізод. На пытанне Змітра Лукашука, на ваш погляд, Машэнскі, вот адкажыце на пытанне Пятрухіна. З'яўляецца ли Машэнскі гаманцом Лукашэнкі, Алена Прыходзька адказала... Пагаджуся з апанентамі Петрухіна, з тым же Карнаровічам, у тым, што пакуль недастаткова такіх добрых, якасных пруфаў, каб такую нават не акулу, а кіта, таму што ёсць акулы бізнеса, а Машэнскі гэта не акула, гэта ўжо кіт. Гэта правільны, юрыдычна асцярожны падыход. Але раней, як вы чулі, у дачыненні да каардынацыйнай рады яна выкарыстоўвала фармулёўку «пэўна быў план». У адным выпадку дапушчэння, а ў іншым патрабаванне пэўных доказаў. І ўзнікае пытанне, ці аднолькавы стандарт ацэнкі прымяняецца да ўсіх. Гэта я, блогер. Гэта я магу сказаць, мне здаецца, я думаю. Але калі ты журналіст-расследавальнік, але калі ты старшыня выбарчай камісіі, стандарт павінен быць адзін. Не два, не тры. Адзін. У публічнай дыскусіі ў чаце рэфарматараў Алена Прыходзька выказала сваё ацэначнае меркаванне пра мяне, што я незручны, дурны, непаслухмяны. У эфіры Лукашука яна назвала мяне там ледзь не жоўтым блогерам, а маю крытыку яна называе галаслоўнай, перабольшанай і дэструктыўнай.
Усе гэтыя таленты трошачкі у іншы бок накіраваць, можа зрабіць гэты прадукт менш такім жоўтым, менш такім брудным, больш, скажем, больш рэалістычным, тому што, канешне, у яго, на жаль, шмат накідаў. Добра, тады давайте разбяром. Калі крытыка галаслоўная, пакажыце, калі ласка, дзе менавіта, у якім месцы. Калі яна перабольшаная, калі ласка, давайте публічна разбярэм гэты канкрэтны пункт. Калі дэструктыўная, пакажы, калі ласка, у чым менавіта ёсць дэструктыў. Але замест разбора, да якога я стаўлюся цалкам нармальна, навешванне ярлыкоў. І ў гэтым жа чаце Алена піша: «Да, я не смотрела ни одного стрима целиком, только нарезки и перепалки с обиженными им людьми. Мне достаточно для впечатления. Выводы о желтушности сделаны на основании многих обвинений без доказательств. Калі журналист-расследовальник, называя меня желтым, на подставе чаго? На подставе нарезок? Калі мяне журналіст-расследовальнік называе дэструктыўным, і пры гэтым яна не паглядзела відосы цалкам, пры гэтым яна базуецца на ураджаннях і словах сваіх калегаў па чаце, так гэта ж ніфіга не крытыка, сябры. Гэта спроба абясцэніць чалавека і паказчык узроўня спікера. Самае галоўнае, так, я незручны, бо я задаю пытанні, але нязручнасць – гэта не доказ няпраўды. Гэта проста доказ таго, што пытанне не падабаецца. І гэта піша не ананім, гэта піша журналіст-расследавальнік, двойчы старшыня выбарчай камісіі каардынацыйнай рады. Гаўняная палка, якой перыядычна варушаць дрыгву, каб яна уздымала тое, што асела. Вось я, хоць я не журналіст-расследавальніка, наўпроставы блогер, не дазваляю сябе такого. Я не пераходжу на асабістыя метафоры. Я крытыкую рашэнні, працэсы і пазіцыі. А вам, паважаныя сябры, падабаецца ўзровень дыскусіі той, хто нібыта прымае ўдзел у будаўніцтве новай, шчаслівай, дэмакратычнай Беларусі? Напишите, калі ласка, у каментарах свае меркаванні па гэтаму поводу. Я, можа, і палка, але ж пытанне не ў палцы, а пытанне ў тым, каго ці што я варушу. Давайте зафіналім з кіраўніком выбарчай камісіі. Калі вы называлі раней структуру бяззубай, абмежаванай, а зараз зноў ідзеце кіраўніком у гэтую выбарчую камісію, то патлумачце, калі ласка, а што змянілася? Людзям жа цікава гэта ведаць. Потым, калі мы кажам пра доказы, правілы павінны быць аднолькавымі для ўсіх. Нельга ў адным выпадку казаць, гэта толькі меркаванне, трэба факты, а ў другім выпадку абыходзіцца дапушэннямі. Калі стандарт доказнасці ёсць, то ён павінен працаваць для ўсіх, і для апанентаў, і для сваіх, і для мяне, і для вас, бо інакш гэта ўжо не. Стандарт – гэта выбарка, рылс, нарэзка, а выбарка – гэта тое, што разбурае давер. А давер будуецца не на ярлыках, а на аргументах, на справах.